Калі жыццё зачыняе дзверы, Бог адчыняе вокны. Слухай радыё Марыя. Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Хвала Христу, вітаю вас, наши дарагія радыёслухачы. Я кожную пятніцу сустракаемся ў нашай студыі з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім дзеля таго, каб супольна зведаць, пазнаць гэтую таямніцы кананічнага права, як нейкім чынам дастасоўваць іх, альбо інакш, бо гэта памылкова, дастасоўваць нас і наша жыццё вось менавіта да іх, да кананічнага права, да кананічных законаў. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечны. Амин. Мы ўжо на працягу шматлікіх нашых сустрэч разглядалі розныя кананічныя законы адносні перш за ўсё сакраментаў. І чаго сёння мы так дакранёмся? Вось сапраўды ўжо амаль год, хіба што каля года, вось мы разважаем над сакраментамі, над па сутнасці мы зважаем над усімі 7 сакраментамі, які ёсць у касцёле. Вось, ну, але асвячальнае заданне касцёла, якое ён выконвае, якое пан Езус даручыў касцёл, то не толькі цэлебрацыя сакраментаў, да, это не толькі хрост, вянчанне, сужэнства, святарства, эўхарыстыя і так далей. Яшчэ ёсць таксама іншыя акты Божага культу, які называецца ў дакументах касцёла. І менавіта сёння мы пачнем гаворку пра сакраменталіі. І вось якая розніца? Да, што такое сакрамент, што такое сакраменталь? Крыніца слова такая нешта падобнае. Да, падобнае, сакраменталія. Ну, калі, можа, успомнім катэхізм каталіцкага касцёла, і, можа, катэхізм, які дзеткі вучаць з першага класа, катэхізм – это бачны знак небачнай Божай ласкі, там мы казалі. Альбо транспарэнцыя, трансцэндэнцыя, іманентнасць. Это ўжо ў універсітэтах вучылі. Я вышэйшай такой тэалагічнай адукацыі, значыць, маю, але не так глыбока. Не так глыбока. Я больш у праву пашоў, а не ў тэалогію. Поэтому гэта ўсе справы для мяне, не скажу, што ўжо зусім далёкія, ну, але ўсё ж такі больш сяжу ў праве. Але калі мы гаворым пра сакраменталіі, то зноў-такі варта звярнуцца да кодекса, які гаворыць, што сакраменталіі – гэта святыя знакі, праз якія на падабенства да сакраментаў адзначаюцца і праз заступніцтва касцёла набываюцца наступствы перадусім духоўныя. То есть бачым, што падобная, па сутнасці падобная дэфініцыя гэтага тэрміну, то калі мы гаворым сакрамент бачны знак небачнай Божай ласкі, іначе кажучы, бачны знак дзеянні беспасрэдна Хрыста ў гэтым знаке. У канкрэтным сакраменце. То есть, калі ёсць, напрыклад, сакрамент хросту, мы бачым праз паліванне галоўкі дзіцятка ці дарослага чалавека вадой і вымаўленне адпаведнай формулы, мы ведаем, што, то есть мы бачым гэты знак, мы ведаем, што ўсе грахі змываюцца ў чалавека. І што ў гэтым моменце сам Хрыстус ачышчае, прымае, дзейнічае і так далей. Таксама у канфесіянале, калі святар гаворыць словы «Я адпускаю табе грахі», абсалюцыі, у імя Отца і Сына і Духа Святога, мы верым, да, і так яно сапраўды ёсць, што ў гэты момант чалавек усе грахі прабачаюцца. Канкрэтная Божая ласка, ласка прабачэння. Калі кажам пра сакраменталі, гэта трошкі, скажам, можа, ну, недобра скажу, трошкі меншы ўзровень гэтага, але так, праз пасрэдніцтва касцёла, то есть касцёл моліцца ў нейкай інтэнцыі, па сутнасці, і чалавек праз гэта набывае даброты перадусім духоўныя. А ці можна сказаць, што пра сакраментальнае беспасрэдна ў гэтым моменце няма дзеяння самого Хрыста? Вось калі мы узгадаем, напрыклад, той момант, калі мы казалі аб тым, што ў Вялікую Пятніцу па сутнасці сакраменты не практыкуюцца, не актывізуюцца ў сувязі з тым, што Хрыстус... Нема крыніцы сакраменту. Так, нема крыніцы сакраменту. Нельга сказаць, што зусім пан Езус не дзейнічае, было б ненармальным, калі б сакраменталі пан Езус не дзейнічае. Напэўна, Божая ласка ёсць. Не, у спосаб беспасрэдны. Ну, скажем, зноў-такі не хоча сказаць не, але, напэўна, неяк дзейнічае, але не так, як у сакрамента. Пасрэдна, да, то есть, так, як у сакрамента, да. І, канешне, ну, так для людзей, вы думаю, што значыць сакрамент, што якія гэта рэчы. Гэта ўсе іншыя, чым касцёл жыве, па сутнасці. Это розныя благаслаўленні, розныя пасвячэнні, свячэнні касцёлаў, не ведаю, благаслаўленне абразікаў, благаслаўленне вадзічкі, як кажуць, свянцонай, вось, таксама пахаванні, таксама літургія гадзіну, таксама экзарцызмы, да, якія ў касцёле ёсць. Вось гэта ўсё сакраменталія.
Это ўсё сакраменталія, вось, якія існуюць у касцёле. Там, некая літургічная дзейнасць, так, якая адбываецца дзеля асвячэння чалавека і для набываць ім духоўнае добро, добро. перад усім духоўным. Вось так. Вось. І зноў-такі пры цэлебрацыі кожнага сакраменталія, таксама пры сакраментах павінна быць дакладнае следаванне тым рытуалам, прадпісанням, якія ёсць у кнігах. Тут касцёл заўсёды гэта вельмі моцна кіруе. Зноў-такі распарадчыкам сакраменталіі звычайна з'яўляецца духоўная асоба. То есть тут духовная особа надзельна адпаведнай улады. Некаторыя сакраменталіі могуць таксама удзяляць асобы светскія надзельна адпаведным якасцям. Напрыклад, берём, бо звычайна людзі прызвычаюцца. Трэба абразік пасвяціць, да ксяндза пойдзем. Трэба там благаславіць, да ксяндза пойдзем. Трэба пахаваць чалавека, да ксяндза пойдзем. Але ёсць некаторыя рэчы, такія як, напрыклад, Вялікая субота, дзе людзі натоўпамі ідуць у касцёл, благаслаўляюцца яйкі пасхальная ежа, і мы ведаем, часамі гэта робяць не святары, напрыклад, клерыкі. Для многіх людзей клерык ужо амаль што асоба духоўная. Акаліт, лектары, нават лектары маюць. Это ўсё добра, толькі з пункту гледжання права яны асобы светскія яшчэ. Не гледзячы на тое, што сутаны носяць, ці хабіты, ці яшчэ невядома што. Бо духоўнай асобай чалавек становіцца толькі ў моманце прыняцця сакраменту дыяканату. Але касцёл дазваляе менавіта удзяленне камуніі. Удзяленне камуніі, напрыклад. Тут мы гаворым пра ўсё-такі удзяленне камуніі сакраменталія. Я разумею, толькі што мне ходзіць, напрыклад, той момант, калі ўдзяляецца камунію поза святой імшой, поза Еўхарыстыяй. Напрыклад, да хворага насіць святую камунію удзяляць. Так, это ўсё роўно сакрамент носіцца. Так? Хворага, так. Это ўсё-такі не сакраменталія. То значы, сама што датычыць Еўхарысты, трэба адрозніваць цэлебрацыю сакраменту і культ на свяцейшай ахвяры, ўдзялення. Это розныя рэчы, яны так касцёл іх не раздзяляе, што это сакрамент і сакраменталія. Не, поэтому я тут гэтага не мешаў. Бо я ведаю, што таксама тут акаліты могуць удзяляць свецкія асобы ввогуле. Таксама вяртаючыся да тых, перапрашаю, яек, Вялікую суботу, то есть благаслаўляць яйкі могуць асобы светскія. Гэта таксама сакраменталія, але касцёл даў такую магчымасць. Напрыклад, асвячэнне новага касцёла. Будавалі касцёл, яго асвячаюць, дэдыкуюць, скажем так, цяпер з намашчэннем, святымі алеямі і гэтак далей. Гэта таксама сакраменталія, толькі яны зарэзервіраваны ўжо за біскупам. Хаця біскуп можа, то есть это не сакраментальны акт улады, то есть біскуп можа даручыць нейкаму святару гэта зрабіць, да? Нешта падобнае як сакраментам канфірмацыі, нешта падобнае, не хачу зноў-такі аж такой налогі, то есть звычайна это біскуп, да? Але мы казалі пра канфірмацыі, калі, напрыклад, у дыяцэзіі няма біскупа, ёсць, напрыклад, апостальскі адміністратар, які з'яўляецца святаром, то ён можа ўдзяляць сакраменту. Таксама і з кансакрацыяй касцёлаў, да? Калі ёсць, напрыклад, у дыяцэзіі няма біскупа, ёсць адміністратар апостальскі, дыцэзіяльны, які не з'яўляецца біскупам, толькі святаром, ён таксама гэта можа рабіць, то есть права яму гэта дазваляе. Да? То есть яшчэ ёсць такія, можа, нюансікі, якія варта просто памятаць, да, што ёсць сакрамент, ёсць сакраменталі, можа, у гэта ўходзіць не так уже не зусім хочацца так больш глыбака, бо такія рэчы можа але вельмі шмат пытанняў на гэтую тэму. Вельмі добра, ёсць пытанняў. І, дарэчы, мне перад эфірам пазванілі і сказалі, што было пытанне адносна адной рэчы, менавіта літанне да Маці Божай. Я перапрашаю, можа, так увайшоў адразу ў тэму, але каб не забыцца, бо ведаю, што чалавек чакае адказу на тое пытанне. Таму я паабяцаў, што ў эфіры сёння вечарам раскажу. Аб чым ідзе гаворка? Ёсць літанне ларэтанскае да Маці Божай. Скажам, літанне агульна для ўсяго касцёла. І гэта літанне, панятна, як усе тэксты кожнай малітвы, яны, скажем так, зацверджаны апостальскім пасадам, ёсць для ўсяго касцёла, ёсць на лацінскай мове, гэтак далей. І таксама ёсць нацыянальнае тлумачэнне, якая кожная канферэнцыя біскупаў просіць, каб кангрэгацыя Божага культу, дысцыпліны сакраментаў, каб зацвердзіла гэты тэкст. І такім чынам можам карыстацца малітвамі, напрыклад, на беларускай мове. Ойчэ наш, Святая Марыя, усе літані, імшалы, гэтак далей. Але ёсць таксама такая магчымасць, бо, понятна, мы ведаем, напрыклад, калі берем літанне да Маці Божай, Маці Божая шануецца ва ўсім свеце, і ёсць шмат задзейных нейкіх абразоў,
Так? То есть марыйны культ у народзе Божым ён вельмі моцны. І часамі, напрыклад, калі ўжо пра гэту літанню гаворым, канферэнцыя біскупаў можа выступіць з прапановай, каб вось гэты афіцыйны тэкст, да, унесці нейкія змены, да, альбо дадаць нейкі заклік да літання. Але для агульнага касцёла ці для... Толькі для сваёй юрысдыкцыі, так. конечно. Ось. І так мы мелі дачыненне, напрыклад, калі канферэнцыя біскупаў Беларусі звярнулася ў апостальскую сталіцу, кангрэгацыю Божага культу дысцыпліны сакраментаў, вось, і кангрэгацыя дазволіла, каб у беларускі тэкст літання да Маці Божай быў уведзены заклік каралева Беларусі. Так? І сёлета ўжо ў майскіх набажэнствах мы ведаем, ужо гэты тытул выкарыстоўваўся, каралева Беларусі напрыканцы літаніі, і хто моліцца літанне на беларускай мове, вось гэты, мне здаецца, з 1 мая гэта было, могу памыляцца, з 1 мая 2018 года гэты тытул ужо трэба выкарыстоўваць. У мяне толькі пытанне, хто моліцца на беларускай мове ці хто моліцца ў Беларусі? Вось і тут пытанне. Бо кангрэгацыя дазваляе унесці праўку ў беларускі тэкст. Да, таму што тэкст зацвярджаецца. То есть ён не зацвярджаецца толькі на тэрыторыі Беларусі, толькі канферэнцыя біскупаў, яшчэ як першы раз пісалі літанне, да, яна прасіла зацвярджаць тэкст на беларускай мове. І кангрэгацыя зацвярджае тэксты на беларускай мове. І понятно, што ў асноўным, у 99% пакрываюцца гэтыя кампетэнцыі канферэнцыі біскупаў з тым, дзе на гэтай мове моляцца. Ну, па-за Беларусю мала дзе па-беларуску моліцца. Я разумею, только што ў мяне такое пытанне, бо мы ведаем аб тым, што таксама большасць моляцца на польскай мове. Атрымоўваецца, што молячыся на польскай мове, яны не могуць ужываць звароту каралева Беларусі, але ўжываюць каралева Польшчы. На жаль, так ёсць. І цяпер у Беларусі моляцца каралевай Польшчы, нягледзячы на тое, што ёсць зацвярджоны каралевай Беларусі. На жаль, з пункту гледжання кананічнага права так ёсць. Бо кангрэгацыя дазваляе унесці. Калі можа кангрэгацыю папрасіць, каб яны это завузіла на тэрыторыю Польшчы, магчыма, гэта б было зроблена. Альбо Беларусь завозіла на тэрыторыі Беларусі, магчыма, гэта было б зроблена. Але аб этом ніхто не прасіў, попросіць канферэнцыі біскупаў у тэкст нацыянальнай мовы на зацвярджэнне тэксту. Вось, што просім? Кангрэгацыя дае рэскрыпты. Рэскрыпты — це спецыяльны такі касцёльны дакумент. Прасіце, атрымаеце. Прасіце, атрымаеце. То есть, што просіце, то атрымаеце. Кангрэгацыя не можа, калі мы просім, яна можа, там, скажем, паменшыць там нешта, але калі просім, скажем, аб адным атрымаць другое, то это не права кангрэгацыі. Да? То есть, яна, кангрэгацыя Божага культу дысцыпліны сакраментаў, ёсць для таго, каб зацвярджаць між іншым, зацвярджаць тыя тэксты, якія прыходзяць з нацыянальнай канферэнцыі біскупаў, для таго, каб маліцца на нацыянальных мовах. І вось падобная справа таксама ёсць з гэтым заклікам Маці Міласэрнасці, якая, нейкі час таму назад, не хачу нічога дрэнна казаць, просто з'яўляецца ў нашых малітоўніках, у нашых малітвах. Не хачу сказаць, што гэта дрэнна, што гэта непабожна. Калі гэта літанне з'яўляецца на польскай мове. Не, калі на польскай мове няма праблем. Для тых, хто моліцца на польскай мове, заклік Маці Міласэрнасці, ён ёсць афіцыйна зацверджаны, бо кангрэгацыя зноў-такі польскай канферэнцыі біскупаў, а што самае цікавае, з ініцыятывай выступіла капітул катэдральнай беластоцкай архідыецэзіі. То есть яны прадставілі эту просьбу свайму арцыбіскупу, свой арцыбіскуп беластоцкі прадставіў эту просьбу канферэнцыі біскупаў Польшчы, ўжо тады быў старшынёй арцыбіскуп Юзеф Міхалік, вось, і ён прадставіў гэта ўжо кангрэгацыю, і тады кангрэгацыя дала адказ. Але ініцыятыва была недалёка ад нашай граніцы. Па сутнасці, старая віленская архідыецэзія, бо беластоцкая архідыецэзія з'яўляецца такім наступнікам, творам віленскай архідыецэзіі. Поэтому, калі пакапацца ва ўсім, можа там нават нейкую там юрысдыкцыю знойдзем. Але фармальна ёсць як ёсць. Кажу, гэта не значыць, што нельга маліцца да Марыі як Маці Міласэрнасці. Просто, зноў-такі, то, што я казаў на пачатку, я больш праўнік. Да, то есть ёсць канкрэтныя вымаганні права. Часамі ёсць нейкія рэчы, якія не заўсёды нам хочацца прымаць, не заўсёды можа пад логіку чалавечу. Іначай кажучы, калі мы молімся на польскай мове, мы можам ужываць Маці Міласэрнасці і каралева Польшчы. Калі мы молімся на беларускай мове, то мы не можам ужываць Маці Міласэрнасці і гаворым замест каралева Польшчы каралева Беларусі. Так.
вельмі добра і зразумела. Я Дзякую думаю, что шчыра. так. Ну и теперь перейдем до наступной про сакраменталь. Сегодня хотелось, тем больше наближается же месяц листопад, коли костел особливым чином молится за близких померлых. Ось уже про тыдзень как раз будет 2 листопада, день задушны. Ось 1 листопада урочыстості святых. Ось, ну и, напевно, тема костельного пахавання, думаю, сярод сакраменталію, она для людей найбольш такая, ну, важна, нават патрэбная, некаторыя нават лічаць амаль што сакраментам. Толькі праблема ў том, што чалавек не жывы ўжо. Каб чалавек быў жывы, напэўна, пахаванне было б сакраментам. Но так ужо цела чалавека быў сакраментам. Сакрамент толькі жывому чалавеку. Так, сакрамент удзяляецца толькі жывому чалавеку. Вось таму, ну, ўжо над касцёл моліцца над целам памерлага. Ўжо поэтому як бы гэта я памятаю экзамен, калі ў мяне наш выкладчык вось права кананічна запытаў, ці можна хрысціць памерлага. Вось я запытаўся, у якім стагоддзі. Вось. Да. Вось. На што он пасмяяўся і сказаў, говорит, у пастку не папаў ты. Вось, не папаў у пастку, так. Вось. І як бы калі мы гаворым ужо пра касцёльнае пахаванне, вось першы канон 1676 першым параграфе гаворыць такую рэч, што памерлыя вернікі павінны атрымаць касцёльнае пахаванне па нормах права. Да? Про новый пар будем трошки далей говорить, да? Але самое першае, што памерлыя вернікі павінны атрымаць касцёльнае пахаванне, пакаранне. І вось адносне вось гэтага слова вернікі, таму што тут така вельмі рознае вось успрымаецца паміж людзьмі гэтае слово. Адні кажуць, што гэта тыя, хто ахрышчаны, усе ахрышчаныя з'яўляюцца вернікамі. Другія кажуць, гэта тыя, хто не гледзячы на, ну, былі ахрышчаны, але і таксама у сваім жыцці нейкім чынам практыкавалі сваю веру, мелі гэты стасунак і адносіны з касцёлам, жылі паводле наказаў касцёла, імкнуліся да гэтай святасці і так далей, і так далей. Дык вось як гэта? Ось, тут, канешне, мы то, што казаў, па нормах права, норму права будзем казаць. І права, ну, робіць розныя выключэнні для людзей, якія мелі стасунак з касцёлам, не мелі стасунак, які гэта стасунак быў. Але наогул, вось тэрмін Christi Fidelis, вернікі, права ўжывае ў адносіны, то есть, ну, такі права не з'яўляецца суддзёй немаральным некім. Альбо чалавек быў ахрышчаны, альбо не быў ахрышчаны. Не можа быць трэцяга. Да? Ось, конечно, калі мы говорим про кодекс, там у першым каноне написано, что каноны гэтага кодексу маюць дачыненне да лацінскага касцёла. Да, то есть, конечно, тут у гэтым выпадку гаворка ідзе пра памерлых вернікаў лацінскага абраду, пра католікаў лацінскага абраду, але наогул, калі мы говорим вернікі, то я думаю, что мы яшчэ ў наступных перадачах пойдзем да этой тэмы, тут вельмі важна. То есть, это хрост, да, гэта вызнаванне веры, гэта ну, то есть, сакрамэнты наогул, вызнаванне веры і еднасць касцёльнай іерархіі, то есть, па сутнасці католікі. Да? І мы, конечно, говорим про пахаванне вернікаў католікаў цяпер. Бо прадпісанне права наше гаворыць про пахаванне вернікаў католікаў, хаця ну, здараецца сітуацыя наперад забягуся, што часамі да праваслаўных просяць прыйсці, вот, напрыклад, бацюшкі няма, альбо не хоча, альбо яшчэ нейкая сітуацыя. Ну, католік, паўсюднасць. Так, ну, это понятно, мы так можем казаць. Вось, ну, але для людзей у той сітуацыі, калі нехта з блізкіх памірае, не гледзячы на тое, на жаль, час такое жыццё чалавек праводзіў, в любым выпадку трэба ксяндза, бацюшку, імшу, касцёл, пахаванне і так далей. На жаль, кажу, так ёсць, што часта людзі пра касцёл успамінаюць толькі ў такіх момантах. Калі трэба альбо пахрысціць, альбо павянчацца, або пахаваць. Ось, пахаваць часцей, думаю. Бо там з хростам па-рознаму бывае, з вянчаннем таксама, але як уже памірае чалавек, напэўна, пра гэта успамінаецца. І я чаму закрануў гэтую справу вернікаў? Таму што ў сваёй практыцы душпастарскай таксама сустракаўся з рознымі сітуацыямі, калі людзі прыходзілі да мяне, патрабавалі таксама пахавання, а гэты чалавек толькі быў ахрышчаны, але вельмі ж пабожная маці ў яго была. Вось. І цяпер, калі я прысутнічаю на пахаванні, калі я адкрываю рытуал пахаванні, то там розныя малітвы, якія гавораць аб жыцці гэтага верніка, а на самой справе гэтага не было ў чалавека. І цяпер вось у мяне супярэчнасць узнікае. Я малюся словамі, якія па сутнасці не адносяцца да гэтага чалавека зусім. На жаль, зноў-такі, на жаль, так ёсць. Зноў, справа пахавання, чалавек заўсёды справа далікатная. Калі прыходзіць заплаканая матуля, заплаканая жонка, і ну вось, ну вот, ну быў, ну але ж добрым чалавекам быў. Ну як ты не пойдзеш памоліцца? Ну калі добрым, а калі не? Ну але так, быў. Быў. Ось, мы
зноў-такі мы не з'яўляемся суддзямі, это можа не зусім правільна, скажем, з пункту гледжання права мы не можам быць суддзямі чалавеку. Таксама эта справа вельмі важная. Ёсць, кажу, мы ў наступны, можаце сёння паспелі, наступны раз скажем канкрэтныя сітуацыі, калі наогул нельга чалавека хаваць. Просто касцёл забараняе. Забараняю ў канкрэтных сітуацыях. На жаль, это выбор чалавека быў. Вось. Ну, але калі, скажем, у нашай штодзённасці, то як ёсць, што не азначае, што жыві як хочаш, ксёндз і так прыйдзе. Не, зусім іншая справа. Вось толькі, ну што астатнія хвіліны жыцця чалавека, можа, як лотар на крыжы навяртаецца, мы гэта не ведаем. Поэтому малітва за памерлых, калі чалавек, кажам, быў вернікам, то есть ахрышчаным па меншай меры, да, ну то касцёльнае пахаванне, і права яму гэта не забараняецца, як у наступных канонах скажа, ну то трэба яго пахаваць. Дзякуй шчыра. І касцёльнае пахаванне, праз якое касцёл выпрошвае духоўную дапамогу для памерлых, аддае пашану іх целам і ў той самы час дае пацяшэнне жывым праз надзею, павінна, ну, цэлебравацца па нормах права. Да? То есть касцёл выпрошвае духоўную дапамогу памерлым. Ну, бо па сутнасці такая праўда, памерлыя сабе нічым не памогуць ужо. Да? Яны патрабуюць нашай малітвы, і поэтому мы, як касцёл тут на зямлі, таксама не можам ад гэтага ўцякаць. Да, и поэтому дзякуй Богу, што ёсць і выпамінкі, да, тое, што будзе там чытацца ў пачатку лістапада, святы імшы за памерлых, ну, бо і адпусты, якія чалавек ахвяруе за памерлых. То есть гэта тое, што дапамагае, сапраўды дапамагае памерлым, да, то есть з'яўляецца для іх духоўнай дапамогай. Да. Вось. Таксама у пахаванні даецца пашану целу чалавека. Ёсць акаджванне, ёсць акрапенне святой вадой, то есть все-таки твое тело было святыней Духа Святого, як мы говорим. Да? То есть, поэтому пашана телу чалавечаму таксама аддаецца, ну і што вельмі важнае, пацяшэнне для жывых. Да, заўсёды на пахаванне, ну, па-ўсялякам бывае, можа, часамі нехта хоча там пахваліць, які это быў добры чалавек, невядома ад таго, якім ён быў, не быў. Часамі нават сказаннем робіцца такое, песня хвалы на хвалу гэтага чалавека, такая гларыфікацыя. Абсалютна не ў гэтым справа. Да? І сэнс усіх пахавальных рытуалаў, і сэнс таксама, і нават для святароў, калі пішацца такая, ну, напутствие, скажем, уводзінах у абрады пахавання, гаворыцца вельмі моцна, што і пахавальнае казанне, і любыя там, часамі катэхезу правядзеш, там залежнасці сітуацыі, да? Яно павінна не ісці для таго, каб это чалавека ўсхваляць, які ты быў добры, навошта нас пакінуў, да? Толькі паказваць людзям сапраўды, што наша айчына ў небе, ну, бо ж правда такая, што мы ўсе дадзім на свет раней ці пазней. Можна плакаць, можна крычаць, можа яшчэ невядома, што рабіць, але мы памрём. Толькі надзею на воскрешэнне, да? То есть тое, што мы верым, што Езус не проста прыйшоў на гэту зямлю, да? Што ён памёр, што ён воскрос, да? І нас чакае там. Вось гэта праўда, якой павінна быць, як бы, ну, пранікнута ўся малітва, якая ёсць падчас пахавання чалавека. І наступны, трэці параграф, які таксама людзі вельмі часта задаюць пытанне на гэту тэму, менавіта пытанне крэмацыі. Ну вось, я хочу запытацца. Потому что только что мы сказали, да, так. Аддаем пашану целу памерлых, да? І вось трэці параграф гаворыць, што касцёл настойліва заахвочвае захоўваць пабожны звычай пахавання цел памерлых. Аднак не забараняе крэмацыю, хіба што яна была выбрана па прычынах супраціўных хрысціянскай дактрыне. Ці гэта можна неяк так пашырыць? То есть першае, наогул касцёл заахвочвае, прычым настойліва заахвочвае, да, захоўваць пабожны звычай пахавання цел памерлых. Ну, як бы так, і наша традыцыя ёсць, ўсё ж такі чалавек памірае. Ну, рэдка ў якой культуры і менталітэт, хіба што ў індусаў, быць можа, толькі што там вельмі часта гэта злучана з іх рэлігіяй. З іх рэлігіяй, поэтому, да, то есть, па сутнасці, ну, чалавек павінен быць пахаваны, цела чалавека. Але, ну, ведаем, сітуацыя ёсць розная, напрыклад, узяць той самы Мінск, сёння ўжо хаваюць вельмі далёка. Не кожны можа, як там памёр нехта ў сям'і, там старэйшая бабуля застаецца. Вялікія гарады, перш за ўсё. Такая праблема даехаць дзе-то. Так ввогуле пахаваць праблема? Так, пахаваць. Але тым больш, калі пахаваеш за некалькі десяткаў кіламетраў, даедь туды. Тая бабуля машынкі няма, і на чым на аўтобусе 2 разы ў дзень ходзіць, не даедзе на туды проста. Да? Поэтому, ну, людзі выбіраюць крэмацыю, але заўсёды, я кажу, вельмі часта пытаюцца, ці можна.
Да? І касцёл гаворыць, касцёл не забараняе крэмацыю, да, хіба што яна была зроблена па прычынах супраціўных хрысціянскай дактрыне. Да? То есть, калі звычайны чалавек, веруючы, пабожны, ну, па нейкіх прычынах, да, ці, можа быць, ну, зноў-такі, няма дзе пахаваць, той самы Мінск, возьме, да, можна паехаць на крэматорый, да, там чалавека ўжо крэміруюць, вось дадуць калумбарый, калі пасля гэта будзе прах, які застанецца, захаванці ў калумбары ці падхаваны да некага, ёсць розныя магчымасці, касцёл гэтага не забараняе. Тым больш, што святар таксама прысутнічае ў гэтым апошнім абрадзе. Так. Ёсць магчымасць святару, там у крэматорыі таксама гэтай вось... І ў крэматорыі святару даволі часта запрашаюць, святары прыязджаюць, але моляцца, заўважна, над целам чалавека. Ужо не тады, не над прохам. Не над прохам, толькі над целам. Вось поэтому ідзем у крэматорыі. Часамі людзі, канешне, просяць, калі падхараніваць у магілку, каб на магілку прыехалі. Вось і тут праблема трошкі, бо няма літургічнага абраду пахавання проху. Вось, няма. Хаця у новы, так, па маім разведданым, нешта рыхтуецца. Магчыма, гэта будзе, ну, але пакуль што афіцыйна нічога няма. Вось, бо гэта тэндэнцыя ў свеце ёсць. Тэндэнцыя ў свеце ёсць. Просто такі вялікія гарады, якія сустракаюцца з праблемам пахавання чалавечага цела. Бо калі ўзяць нават Мінск, 2 мільёны чалавек, да? Москва 11. Москва 11. Ну і там сярэдні ўзрост, скажем, 70 гадоў, то сколькі чалавек у год пахаваць трэба? Падзеліць 2 мільёны на 70, да, то есть это 2 мільёны на 70, 230 тысяч у год, калі не памыляюся, да? То есть это трэба недзе пахаваць. А за дзесяту 300 тысяч чалавек, пабажайце сабе 300 тысяч магілак. Ну, цяжка, да. Так это ў год, а на працягу 15. Да. Поэтому это ўсё сапраўды такая і сацыяльная праблема, можа быць, некалі было нейкае спатканне ў нейкім міністэрстве, ці я ўжо не памятаю, менавіта па гэтай тэме. Пахаванне людзей, адкрыццё новых могілак, крэматорый, гэтак далей. Эта тэма, кажу, вельмі шырокая. Поэтому я хочу сказаць нашим радыёслухачам, паўтарыць, да, касцёл заахвочвае да пабожна, але не супрацівіцца, але не забараняе крэмацыю. Крэмацыя не забаронена ў касцёле. Не трэба баяцца. Не трэба гэта баяцца. Хіба што яна была выбрана па прычынах супраціўнай хрысціянскай дактрыне. Гэта ўжо нешта іншае. Ну, вось, і гэта што? Так, што, напрыклад, чалавек гаворыць, ну, спаліце мяне і там, не знаю, рассейце над акеанам, бо я хачу, каб мои часткі леталі там во вселенной, щоб я перадзіўся в матылька ці в муху, ці яшчэ невядома в каго, да? То есть розныя могуць быць прычыны, да? То есть, але супраціўнай хрысціянскай дактрыне. Альбо спаліце дзеля таго, каб пазней зрабіць крыштал алмаза і каб сыну насіў у персціні. Насіў персціні, напрыклад, не? А што такое хрысціянская дактрына? Ну, гэта наша вера. Наша вера. А што вера гаворыць наша? Аб змёртвых паўстанні. З мёртвых паўстанні цела. З мёртвых паўстанні цела, таксама. Я ведаю, да чого вы так клоніце. Цэлую катэхезу недавно зрабіў. Вось, гэта катэхезу пра гэта было. Так. Але тым не менш, да? То есть мы ўсё ж такі верым, да, і образе пахавання, то есть памятаючы, што прохам з'яўляешся проста. Але Пан Бог воскресіць цябе ў апошні дзень, адпачываю ў супакоі вечным. Амен. Да? То есть гэтыя словы астатнія, якія па сутнасці святар гаворыць ужо над целам чалавека, калі яго хавае. Вось. І калі крэмацыя, то есть не супраціўная хрысціянскай дактрыне, то есть не для таго, каб мы сказалі там ці алмаз, ці распыліць, ці яшчэ невядома што, а іменно чалавек, ну, ён верыць у змёртвых-стане цела, у змёртвых паўстання, ну, але па нейкіх прычынах ўсё ж такі крэмацыю выбраў. Ну, то есть граху ў гэтым няма, баяцца гэтага не трэба. Вось, ну, так і проста. Значит, па прычынах, якія не звязаны, не злучаны з верай, па прычынах сацыяльных, быць можа, эканамічных, нейкіх фінансавых. Часамі людзі кажуць, ну, бо такая хвароба была ў чалавека, напрыклад, што там і такое можа быць. Калі это не супрацівіцца хрысціянскай веры, то можа быць. Не? Ну, і далей, калі гаворым цэлебрацыя пахавання, да? Ну, пахаванне кожнага памерлага верніка, як гаворыць кодэкс права, павінна цэлебравацца, як правіла, у яго парафіяльным касцёле. Да? Тут зноў, калі глядзім на рэчаіснасць Беларусі. Ну, можа, па-за Мінскам гэта рэальна. Не, і таго і ў многа, мы ведаем, у вёсачках звычайна чалавека памірае, у касцёл прывязуць, і святую мшу адправіць ксёндз, і памоліцца, і на могілкі пойдзець.
На жаль, у Мінску сёння гэта вельмі мала практыкуецца. Бо не возяць цела, перш за ўсё, часцей за ўсё. Так. Ёсць рытуальныя залы і ўсё. Ёсць рытуальныя залы, і ўсё. Там святар Раней яшчэ ў моліцца. хатах было, а цяпер нават у Цяпер хатах. уже вельмі рэдка ў хатах. Вось. Рытуальныя залы часцей за ўсё. Да, яны добрыя, да, яны ўсё. Добра, калі да ксяндза запросяць. Вось. Ну, ксяндза ездзяць у рытуальныя залы, крематорыі. Вось. Ну, А вось цяпер пытанне, каго запрашаць. Ну, і вось тут пытанне. Парафіяльны касцёл. То есть святара са сваёй парафіі. Пробашча. Ну, пробашч паінфармаваць, понятно, што можа не пробашч паехаць, можа вікарый, можа пробашч не можа нека соседа папросіць, то ўжо іншая справа. Ось, але па сутнасці, то есть сувязь чалавека з парафіяй, яна ад моманту нараджэння да моманту смерці. Да? То есть пробашч парафіі павінен ведаць аб тым, што адзін з яго парафіянаў памёр. Да? Тут і супольнасць гэта вернікаў павінна. Так, бо гэта супольнасць, да, бо это не просто так, это не ананімна нейкая вось сход людзей. Да? Зноў так кажу, і зараз, можа, публічна скажу у радыёэфіры, гэтага трэба пільнаваць, можа, асабліва ў Мінску. Бо сёння, я думаю, што ўжо ў большасці, нават у маленькіх гарадах хаваюць, там родныя паміралі, ў невялічкіх гарадах у Беларусі, амаль усюды ёсць віртуальныя фірмы, якія добрую справу робяць. Да? Яны памерлага чалавека там, перапрашаю, і памыюць, і перапрануць, і забяруць з морга, і завязуць, і прынясуць, і магілу выкапаць. Это ўсё вельмі важна і добра, што так ёсць. І, ну, бяруць за гэта нейкія грошы, понятно, што это не дарма ўсё. Ну, але гэта выглядае сапраўды, ну, больш-менш цывільна. Сапраўды, яшчэ апранутая прыгожанька, там, у піджачках і гэтак далей, гэтак далей. Это ўсё можа быць. Толькі вельмі часта ў афертах гэтых фірм, зайти можна ў інтэрнэце паглядзець, акрамя таго, што вынос цела, там выкапыванне магілы, там вянкі, цвіткі, свечкі і так далей, услугі свяшчэнніка. Я чаму зараз засмяяўся. Справа ў тым, што калі я быў на такім пахаванні адным, то вот прадстаўнік фірмы, жанчына, вось падышла да мяне пасля таго, як я памаліўся ў гэтым рытуальным зале, кажа: а вы, кажа, не едьце на могілкі, вы не патрэбны, бо у меня ліцэнзія есть, я там все сама памалюся. Так, вось. У нее ліцэнзія ёсць, яна сама святарскія справы вырашыць. Вось. І такое, на жаль, бывае. Да? Я не хачу ўжо ўходзіць такое тут, якія святары туды ездзяць, працуюць, ну, бо я не суддзён ніякай, не з'яўляюсь суддзён для некага святара. Вось, але разам з тым, то есть, ну, губляецца часамі вось гэта лучнасць парафіі. Па-першае, лучнасць парафіі, а па-другое, ну, калі фірма рытуальная прывозіць святара, ён, скажем, ну, невядома, каго ён хавае. Ну, чалавека добра памёр, дзядуля, бабуля, там, і так далей. Вось, ну, але... Веруючы, не веруючы, хрышчоны, не хрышчоны. Ну, яшчэ запытаюцца, можа, пра хрост, там, як куды не шло. Бо людзі звычайна кажуць, як ксяндза, то католік, ну, нібы хрышчоны. Толькі праблема ўсё это сувязь з парафіяй. Да, то есть, і ведаю сітуацыю, што нават пабожныя парафіяне, знаеш, там, з мінскіх касцёлаў, яны, ну, як ужо ўсё можа, давайце ксяндза нам ўжо ўсё в одном пакеце ўсё ўжо, да? Ось. І атрымоўваецца так, што свой пробаш не ведае, што парафіянка дзядзе бабуля. Так мы пахавалі. Як? 30 дзён, дзякуй Богу, прыйшлі замовіць. Ну, там ксёндз сразу быў. Нейкі ксёндз прыехаў. Ксёндз прыехаў, пахаваў. А хоць каталіцкі? Хто ж яго ведае? Хто ж яго ведае? Вось. Поэтому тут гэта справа вельмі важна, і арцыбіскуп неаднойчы казаў на пастырскіх спатканнях, пробашчы казалі, калі нехта памірае, конечно, для сям'і это заўсёды гора. Это заўсёды ніколі невядома, што рабіць, бо не кожны дзень памірае там мама, тата, ну, адзін раз у жыцці это бывае. Не ведаеш, куды кінуцца, што рабіць, да каго званіць. Вось, званіш, кажу, дзякуй Богу, ёсць фірма, не ўсё зробіць там цябе, толькі, ну, гэта справа малітвы, да, справа тое, што датычыць, ну, каталіцкага пахавання, сам трэба пайсці саму касцёл. Бо святар, калі да святара прыходзіць, нават часамі звоняць фірмы, дайце тэлефон людзей. Ужо калі фірма пазваніла, ужо Бог з ней, дайце тэлефон людзей, каб яны мне пазванілі. Каб даведаць, што за чалавек быў. А, нейкі дзедушка памёр. Што наш нейкі дзедушка? Это чалавек, это нечый муж, нечый бацька, дзядуля, гэтак далей, гэтак далей. То есть, і зусім іншае, і ўжо з сям'ёй размаўляеш, бачыш узровень, скажем, даже іх веры, ці ўзровень іх, насколькі яны супольнага маюць што з касцёлам, бо таксама практыкі рэлігійнай. Так, бо таксама пахаванне вельмі добрая такая аказія, скажем так, недобрае слово, уцапіць эту сям'ю.
да касцёл іх прывесці. Ёсць некалькі прыкладаў, калі людзі прыйшлі ў касцёл, там павянчаліся, там адзін пабежмаваўся, там і гэтак далей. Менавіта, бо мы на пахаванні неяк так вот пазналіся, яны потым гавораць, што ксёндз так маліўся. Найбольш пачулі таямніцу Бога. Так. Ну, бо гэта момант смерці, момант пераходу. Да? То есть чалавек кожны дзень не думаць пра смерць, а нехта памёр, а калі памірае мама, тата, тады ўжо бачна, што чалавек пачынае задумвацца, а некалі ж я памру, дзе ж не дзенешся. Хочаш, не хочаш, а трэба. Хочаш, тут статистика 100%, тут уже как бы, так. Значит, поэтому вот это першае пахаванне кожнага памерлага верніка павінна цэлебравацца, як правіла, у яго парафіяльным касцёле. Як правіла, зноў-такі, да? Да. То, што мы нюансы, казусы сказалі, бываюць розныя, але вось сувязь парафіі, напэўна, павінна быць. Да? Таксама права дазваляе так, што кожнаму верніку або тым, хто павінен паклапаціцца пахаванні памерлага, дазваляецца выбраць іншы касцёл, паведаміўшы аб гэтым уласна пробашча. Пробаш павінен і так ведаць. Так, ведаць, але паведаміўшы. То есть не пытаючыся згоды. Пробашці можна, я пахаваю там. Не просто паведаміць. Там бабуля памерла, паведзім хаваць яе. Бо это ўсё-таки пытанне пахавання, сям'я вырашае. Да? Тут уже пробаш не можа сказаць, не. Бо чалавек уже не належыць да яго. Так, ужо не, павінен толькі тут пахаваць. Там у нас, можа, дзядуля, можа, там сямейная, можа... Асабліва тады, калі трэба 100 кіламетраў везці ад Мінска, напрыклад. Так. Поэтому гэта справа такая. Кодекс яшчэ гаворыць, можа, трошкі адыдземся пра пахаванне біскупа. А нешта асаблівага у біскупа пахаванні? Так, ёсць спецыяльны канон, які гаворыць, пахаванне дыяцэзіяльнага біскупа павінна цэлебравацца ў яго ўласным катэдральным касцёле, хіба што ён сам выберэ іншы касцёл. Такое прадпісанне ёсць, проста што ёсць біскупа дыяцэзіяльнага ў яго катедры. А у мяне такое пытанне адразу з гэтым нараджаецца. Я ведаю, напрыклад, што кожны кардынал па сутнасці мае сваю катедру ў Рыме, свой касцёл такі. Это не катедра, як гэта называецца? Это уласны тытульны касцёл. І яны маюць права быць пахаваны ў гэтым тытульным касцёле, ці не? Ці я нешта блытаю? Не, калі гэтыя біскупы з'яўляліся кардыналамі. Понятно, калі з'яўляюцца як кардыналамі дыяцэзіяльнымі біскупамі, ўсё ж такі права сёння гаворыць, што ён павінен у сваіх катедрах быць хаваны. Калі яны это ватыканскія нейкі, напэўна, там ёсць нейкае мясцовае права, я не ведаю, яго не скажу. Магчыма, ёсць нешта такое. То значит, там было маюць права быць пахаваныя. Поэтому, бо таксама яны, бо па сутнасці да гэтага касцёла ніякага дачынення не маюць да тытульнага. Яны могуць прыйсці сказаць, вось я ваш кардынал. Так, давайте, хавайце мяне тут. Не, добра, там пасядзі ў лаўцы, добра, кардынал. Таму што, то есть яны ніякай улады над гэтым касцёлам не маюць. У адрозненне таго, што дыяцэзіяльны біскуп на дыяцэзе мае ўладу. Хіба што сам біскуп вырашыць інакш. Так. Это, напрыклад, з нашым кардыналам Казімірам Свёнкам так было. Бо ў яго была тут яшчэ іншая справа, тут была персанальная унія, так звана. Ён быў і арцыбіскупам Мінска-Магілёўскім, але і адміністратарам пінскай дыяцэзіі. Там толькі адміністратарам. І па праву касцёльнаму павінна было быць пахаваны ў катедры. У катедры. Нашай мінскай. Але ён сабе выбраў, трэба гэта право шанаваць. Права гаворыць, хіба што ён сам выберэ іншы касцёл. Выбраў пінскую катедру, дзе ён намнога больш быў, чым Мінск. І ўсё сваё жыццё. Поэтому это што датычыць біскупаў. Што датычыць членаў манацкіх інстытутаў, павінна, як правіла, цэлебравацца ў іх уласным касцёле, на іх сваіх могілках, якія ёсць. Калі ў парафіі ёсць свае могілкі, там павінна хаваць памерлых вернікаў, хіба што сам выберуць іншыя могілкі. Понятно. Это для нас гэта зноў-такі трохі дзіўна гэта гучыць прадпісанне. Яшчэ кажу, можа, у маленькіх мясцовасцях кажуць каталіцкія могілкі, праваслаўныя, хаця дэ юрэ яны так усе дзяржаўныя. Так. У нас няма такого паняцця. Вызнанёвых могілак няма. Няма. Па дзелу таксама няма. Кажу, у вёсачках недзе там, можа, традыцыйна ёсць, тут каталіцкі, тут праваслаўны. Я памятаю тую сітуацыю недавно, калі вось на каталіцкіх могілках, прабачце, на хрысціянскіх праваслаўных могілках пахавалі мусульманіна, і былі вялікія праблемы, бо там людзі чуць ли не збунтаваліся. Розныя сітуацыі могуць быць, на жаль, што зробіш? Тут как бы тут уже тут нічога не зробіш, да?
І яшчэ такая рэч, кодэкс сам гаворыць пра ахвяраванні, да, якія складаюцца на пахаванне, трэба захоўваць адпаведныя прадпісанні, да, то есть нейкую ахвярку, аднак такім чынам, каб прахаванне не было ніякай увагі на асобу і каб бедныя не былі пазбаўлены пахавання. Гэта адносне колькасці свечак падчас імшы Можа пахавальнай? быць свечак, можа сколькі свету запаліць і гэтак далей. Ну, справа такая, і касцёл то вельмі моцна падкрэслівае гэтым, да, што да, звычайна пры пахаванні як ахвяра складаецца. Вось, і яна павінна складацца, бо успамінаецца канон 1264, які гаворыць на тым, што ну, па сутнасці з гэтых ну, грошай касцёл утрымліваецца. Да, то есть, понятно, што не з аднаго пахавання ўвесь год касцёл будзе утрымлівацца, но тым не менш, да, то есть это скажем, то свет трэба запаліць і аплаціць яго, і калі касцёл аграваецца, і там арганісты, закрыстыяне. А вось адносне арганіста, каб на чорных не іграў. Вось, ну всякае. Альбо на белых толькі падчас пахавання. Так, это ўся, ну, але правда такая, да, што нейкія ахвяраванні павінны быць. Понятно, стаўкі нідзе не ўстанаўліваюцца. Вось, Няма канкрэтных цифраў, у чым зноў-такі вярнуся, небяспека бывае ў пахавальных вось, рытуальных агенцтвах. Вельмі часта паслуга святара там каштуе канкрэтныя грошы. Канкрэтныя. І гэтыя канкрэтныя грошы часамі да святара ўвогуле не Ну, даходзяць. можа даходзіць, можа нейкі працэнт даходзіць, не ведаю. Ну, але там ёсць, былі некалькі скаргаў куры прыхадзіць, што занадта многа за святара заплацілі, а святар гаворыць, што ён столькі не атрымаў. Ну, і цяпер шукай праўды, ці Ну, хочаш. так. Да, то есть, поэтому яшчэ чарговы, можа, элемент, да, конечно, не найважнейшы, вось, але то есть, памятаючы тым, што калі мы нават плацім фірме, добра фірме заплаціць за свечкі, там, за, можа, адзенне для памерлага, за бацінкі, там, за пакрывалы, труну і гэтак далей. Але фірме за святара не за святара плаціцца. фірме не плаціцца. Это, ну, много святар это не той самы... Не прадстаўнік фірмы. Не прадстаўнік фірмы і не свечка, і не крыша, не яшчэ невядома. Это святар, які, ну, как бы, і понятно, што тыя грошы, які ён атрымае, ну, тут трэба нейкі павінных таксама, ну, можа скажу, разлічыцца за іх, груба кажучы, да, то есть нешта, то есть яны павінны не знікнуць таксама, просто ўзяць і так, невядома куды. Да, то есть гэтая справа. Але, каб таксама чалавек, які, ну, не мае сродкаў, каб ён не быў пазбаўлены Магчымасці пахавання хрысціянскага. Так, бо это ўсё ж такі справа зноў-такі святая, ім павінны гэта памятаць. Вось. І яшчэ, можа, я сказаў, што мы можам пагаварыць, можа пачаць па меншай меры, каму належыць удзяліць пахаванне, каму ў ім адмовіць. Вось, бо гэта справа зноў-такі, я на пачатку сказаў, даволі далікатная. Калі пры пахаванні кажаш не, можа чалавека абразіць вельмі моцна, ну і ну, заўсёды там зноў, калі прыходзіць... Але часамі трэба сказаць не. Часамі трэба. І тут, напэўна, некалькі сітуацый, якія трэба, каб і нашы слухачы мы все ведалі і памяталі. Першае, што ў тым, што датычыць пахавання, катэхумены прыраўніваюцца да вернікаў. Да, бо мы казалі, што вернік павінен быць пахаваны, то есть гаворка наогул, калі ідзе пра пахаванне, ну першае пытанне, можа не добра, што ён так першае, але калі чалавека не ведаеш, пытаешся, ці ён быў ахрышчаны. Да? Понятно, калі на маленькіх вёсачках там бабулька памірае, ну вядома, што была ў касцёл хадзіла, калі прыходзіць чалавек там невядома куды з вуліцы, там папа памёр, мама памёрла, першае пытанне, ці ён быў ахрышчаны. Да? Бо у мяне была такая сітуацыя некалькі гадоў таму назад, жанчына хадзіла ў касцёл і так малілася і ўсё, і кажа, муж памёр, аказалось, муж быў габрэем. Вось, ну рабіна трэба пашаны, памаліцца. Я яго памаліўся, канешне, вось, але не мог паехаць, не мог, понятна, магілу асвяціць, бо зноў такі, што воспомню тыя тэксты, якія ёсць, да, так. твоё цело было святыні Духа Святого, ці ты праз хрост атрымаўшы, да, якіх прымаў Хрыста, да. Тут сапраўдная вера лучыла яго з мноствам вернікаў, няхай там твая любоў, ну зусім не то. Зусім не то, да. Поэтому першае пытанне, ці чалавек быў ахрышчаны. Да? І вось катухумен, это што? Што такое катухумен? Катухумен – это чалавек, які рыхтуецца да прыняцця хросту. Да, то есть ён ходзіць, як мы кажам, на заняткі, на катэхезу, вось, рыхтуецца, то есть Божая ласка ў нейкім ўжо падзейнічаў, дарослы чалавек, понятно, не дзіцё. Вось, пра пахаванне дзяцей тут яшчэ... Старэйшы за 14 гадоў. Так, старэйшы за 14, вельмі добра. Дзякую. Старэйшы за 14 гадоў, да. То есть чалавек, ну, хадзіў, рыхтаваўся прыняць хрост. Можа, у Вялікую суботу, ну, тут нешта здарылася, ён памёр.
аварыя, выпадак, хвароба, невядома што. Чалавек памірае, ужо рыхтуючыся, але яшчэ не ахрышчаным. Дык вось у такіх сітуацыях касцёл яго ўжо хавае як хрысціяніна, як таго, хто прыняў хрост, як ахрышчанага, як верніка. Пытанне таксама з дзецьмі яшчэ не ахрышчанымі. Вось. І тут нават ёсць рытуал спецыяльны на гэтую аказію, ён заўсёды цэлебруецца. Імша ёсць таксама. І імша, фармуляр імшы. Да, то есть, бацькі, понятно, хотели похрестить это дитя, не поспели. Там, ведаем, што розныя сітуацыі. Пры нараджэнні быць, можа, адразу памёр, можа, трошкі пажыло, можа, неспадзявана, ці сіндром внезапнай смерці называюць. Всякае можа быць з дзецьмі. Дзякуй Богу, это не часта здараецца, але здараецца. Да? Спецыяльныя тэксты, і гэтая літургія пахавальна адбываецца у колерах белых, уже не фіолетовых, толькі белых. Вось. І тут как бы баяцца няма чаго, не дай Божа, каб да каго это прыйшло, такая сітуацыя, бо некалькі разоў хаваў нованароджанае дзіцятка, там на бацьку, на маці, нельга глядзець было, это вельмі страшна. Вось, тым не менш, нейкі Божы план у гэтым быў. То есть мы это не адкажам, вось, але вось. І поэтому тут спакойна таксама, каб дзецям, бацькі, якіх мелі намер іх ахрысціць, вось, спакойна ўдзяляецца касцёльнае пахаванне па гэтым рытуалу. Да? То есть не ахрышчаны ў гэтых сітуацыях, да? Калі чалавек імкнуўся, калі хацеў прыняць хрост. Хрост прагнення, так званага, быў. Жаданне, прагнення, так. Вось, і дзіцятка, бацькі, якого хацелі пахрысціць, але па нейкіх прычынах гэтага не зрабілі. Далей, ахрышчанымі, якія належаць да якога-небудзь касцёла або касцёльнай супольнасці некаталіцкіх, можна ўдзяліць касцёльнае пахаванне па разумным суджэнні ардынарыя месца, вось, калі не будзе відавочна, што іх жаданне было супраціўным і нельга звярнуцца да іх уласнага распарадчыка. То значит, две умовы. Па-першае, то есть аб чым ідзе гавор? Калі хаваем не католіка, а хрышчанага, толькі не католіка. Можа быць пратэстант, праваслаўны і гэтак далей. Да? То есть першая умова якая? Няма магчымасці звярнуцца. Першая, да, няма магчымасці свайго. То есть, няма бацюшкі там, ці можа было якраз сёння выехаў тут пахаванне, такая вот сітуацыя, што няма такой магчымасці звярнуцца, да? І згода ардынарыя месца. То есть тады звычайна звоняць у курыю, пытаюцца, ці можна. А ардынарыя месца з'яўляецца заўсёды біскуп, не пробашч. Не, ардынарыя месца біскуп, гэта найважнейшае. Генеральны вікарый, біскупскі вікарый, гэтак далей, але пробаш не з'яўляецца ардынарыя месца. Каб не было такое, што вікарый да пробаша патэлефанаваў, ці можа пахаваць гэтага, бо той памёр. У такіх сітуацыях трэба заўсёды тэлефанаваць у курыю. Добра, там уже біскуп, можна там канцлеру пазваніць, каго-нибудь яшчэ запытаюцца, у каго трэба. Вось, там уже ў некаторых сітуацыях біскуп мае такой стандартны адказ. Я ведаю, што адказваць так у кожнай сітуацыі. Вось, то есть біскупы даюць дазвол наогул, понятно, што там якую-нибудь вёсачцы. Хіба што чалавек сам быў супраціўны. Напрыклад, да, то есть ён быў праваслаўным, напрыклад, так, і ні за што ў касцёл не хацеў хадзіць, і не. А як памёр, жонка пад шумок, думаю, я зараз ксяндза пазаву, ці хоць пасля смерці тебя там, Не, так рабіць нельга. То есть воля чалавека ўсё ж такі трэба і шанаваць, асабліва воля памерлага чалавека, бо гэта, каб не было. Вось, і наступнае, хто павінен быць пазбаўлены каталіцкага пахавання? На жаль, то, што калі трэба сказаць слова «не». Вядомыя апастаты, еретыкі і сізматыкі. Што такое мы ўжо казалі ў мінулых перадачах, да? То есть тыя, хто або публічна адрокся каталіцкай веры, то есть вядома, это не павінна быць публічнае, скажем яшчэ так, да? То есть што абвяшчаў навуку нязгодную з навучаннем касцёла, прытрымліваўся нейкіх поглядаў, альбо наогул кінуў каталіцкую веру, альбо адрокся ад каталіцкай веры. То есть маю надзею, што наступным разам мы аб гэтым яшчэ больш глыбей пагаворым, бо ў сувязі з тым, што можа быць свядомае адрачэнне ад каталіцызма, можа быць маральнае адрачэнне ад каталіцызма, вось, амаральны спосаб жыцця і так далей, і так далей. На жаль, у нас хвіліна адна засталася, як паказвае наш гукарэжысёр. Вось, хацеў бы падзякаваць шчыра вам за гэты вось вельмі дакладны, канкрэтны такі вось расповед адносне кананічнага права і такога сакраменталя, якім з'яўляецца пахаванне. Маю надзею, дарагія нашы радыёслухачы, і вы, якія нас бачыце цяпер таксама, што у вас ёсць, быць можа, нейкія пытанні, нейкія прапановы, калі ласка, ёсць магчымасць званіць, тэлефанаваць, пісаць нам. Рабіце гэта, мы
па меры нашых магчымасцяў пастараемся адказаць вам. Дзякуй шчыра, похвалёны Езус На Христос. веки вечные. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.